Не музей, нават не культурная прастора менскія ўлады нарэшце вызначыліся з тым, ува што ператвораць нядобрай славы Пішалаўскі замак, вядомы як сеза на вуліцы Валадарскага, офісы, рэстараны, прытым выключна беларускія і забаўляльная пляцоўка. На месцы, дзе 200 гадоў катавалі і забівалі людзей. Пра гістарычную памяць у разуменні сённяшніх чыноўнікаў і пра будучыню легендарнай Валадаркі ў нашым наступным матэрыяле. Быў адзін толькі такі выпадак, калі было сонца, і адзін маленькі луч сонца папаў у камеру, і гэта было вау. Такой Валадарку запомніла былая палітзняволеная Марыя Бабовіч. Яшчэ восень 2020-го яна правяла там месяц, чакала прысуду. Калі мы на жодзіна ведаем, што там ваенны аб'ект і ваенны рэжым, да, і калі тебе там проста знішчаюць кожны дзень, калі ты прыязджаеш на Валадарку, у тых умовах ты адчуваеш сябе як мінімум, што ты ўжо чалавек. Следчы ізалятар на вуліцы Валадарскага канчаткова закрылі вясной мінулага года. Амаль год спатрэбіўся ўладам, каб вызначыцца, што рабіць з пустым аб'ектам у самым цэнтры гораду. На тэрыторыі комплексу плануецца захаванне 5 будынкаў. На ніжніх паверхах плануем размясціць аб'екты грамадскага харчавання, аператарамі якіх выступяць дзяржаўныя прадпрыемствы. Акрамя таго, праект прадугледжвае пляцоўку для культурна-масавых мерапрыемстваў. Пра перанос следчага ізалятара са старога замку задумаліся яшчэ ў 2008-м пасля абвалу адной з вежаў. Ужо праз 2 гады пачалося будаўніцтва новага сеза ў калодзішчах побач з Менскам. Замест запланаваных 3 гадоў будоўля расцягнулася на 14, толькі ў мінулым красавіку Валадарку пакінуў апошні вязень. У нармальнай дзяржаве з гэтага аб'екту можна было б стварыць помнік пакутаў, помнік злачынстваў, якія ажыццяўлялі ўлады цягам гэтых 200 гадоў, як, напрыклад, гэта робіцца ў Польшчы, як, напрыклад, гэта робіцца ў Нямецчыне. У 2010-х, калі толькі пачаліся абмеркаванні, варыянт музею таксама разглядаўся. Цяпер яго нават не абмяркоўвалі. На безальтэрнатыўнай аснове перамог гандлёва-забаўляльны цэнтр. Сусветная практыка, асабліва еўрапейская, зараз кажа пра тое, што гандлёвыя цэнтры у гістарычных у пешаходных зонах лепей не рабіць. Іх выносяць часцей за ўсё ці ў сярэдзіну зону горада, ці на перыферыю, таму што гэта вялікі магніт там аўтамабіляў, гэта вялікі магніт розных іншых момантаў, які проста нагружае гэты гістарычны пешаходны цэнтр. Пішалаўскаму замку, адзінаму замку ў Менску, сёлета споўніцца 200 гадоў. Дзяржаўная арганізацыя «Менская спадчына» абяцае аднавіць гістарычны аб'ект. Сцвярджаюць, што правялі першыя навуковыя даследаванні, аднак падрабязнасцяў пакуль не паведамляюць. Думаю, любыя гістарычныя будынкі, нават якія мелі ў гісторыі нейкія негатыўныя канатацыі, яны захоўваюцца. У тым ліку, напрыклад, бывала такое, калі будынкі таксама асасоўвалі з рэпрэсіямі рэжыма, і яны потым у будучыні захоўваліся дзеля у тым ліку нашчадкаў, дзеля у тым ліку фіксацыі той гісторыі. Праз Пішалаўскі замак прайшлі тысячы ворагаў рэжымаў ад царскага да сучаснага беларускага, ад паўстанцаў 1863 года, рэпрэсаваных у часы сталінскага тэрору, да ўдзельнікаў пратэстаў 2020 года. Мне вельмі шкада, калі той антураж, які сёння захоўваецца, ён проста знікне, таму што ўяўленне аб тым, у якіх умовах утрымліваліся там людзі, проста будзе зацертае. Мы бачым, якую палітыку праводзяць улады ў дачыненні да памяці, менавіта вось такой непрыемнай памяці. Валадарка была яшчэ і апошнім у Еўропе месцам выканання смяротных прысудаў. Куды пераехала беларуская расстрэльная каманда, пакуль невядома. Антон Бяздольны, Белсат.